Крепостное право практычна было тое, што было ў Савецкім Саюзе, калі людзі, якія працуюць у калгасах, не маглі з'ехаць, ім проста не выдавалі пашпарты. Чтобы не было перемещения. Да ну я не хочу, я пойду в Автодор. А он не может тебя взять без согласия предыдущего руководителя. Гэта ж не першы раз, калі Лукашенко кажа пра тое, гэта яго даўняя мара. Пачыналася ўсё з дрэваапрацоўкі, дзе ён патрабаваў, каб людзі з гэтых дрэваапрацоўчых прадпрыемстваў не маглі сысці нікуды. Работник не может уволиться с этого предприятия без разрешения и согласования руководителя предприятия. Отпустит, пусть уходит. Не отпустит, должен работать. Про колхозы, да про всіх він казав, про врачов, там, ну так, это давняя мара. То же самое, ни один механизатор, доярка там и так далее в сельхозпредприятии, колхозе, совхозе не может шагу ступить влево-вправо без решения руководителя. Простая причина, адкуль яна берется з того, што прапанаваць людзям асабліва няма чаго, няма чым, ну, іх неяк зацікавіць, да, і таму даводзіцца нешта прыдумляць. Уволился, никто в стране не может его взять на работу. Лукашенко разумее, што калі ён гэта зробіць, то яго наогул людзей не застанецца ў краіне. Нікому не будзе каму наогул працаваць. Ён нават гэта не змог зрабіць са сваімі уласнымі чыноўнікамі. Нават тыя пераходзяць туды-сюды, не пытаючыся. Гістарычныя практыкі ёсць. Іх толькі рэалізаваць нельга ў сучаснай Беларусі. І гэта для Лукашэнкі, канешне, бяда.